Вітаю з коротким оглядом новин Юлія Лобанова. Світлана Тихановская выступила у Європарламенті. Вона розповіла, яким був 2021 год для білоруського народу і закликала країни Єврозв'язу до більшої принциповості у важних для білорусів питаннях. Першим кроком нашей супольной стратегії мусить стати ізоляція і непризнання режиму. Многим білорусам невиносна бачити, як до теперішнього часу впливові меди від Deutsche Welle до BBC називають Лукашенко президентом. Ён не президент. He is not. Europe. Європа, трымайся сваіх рашэнняў. Ты не прызнала выбараў, дык не прызнавай гэтага самазванца тым, кім ён не ёсць. Не прызнавай ніякіх угодаў, заключаных без дазволу беларусаў. Кажы ясна і гучна, кантракты, падпісаныя рэжымам пасля 9 жніўня 2020-го, ёсць і будуць прызнаныя юрыдычна нікчэмнымі. 40 тысяч спробаў нелегальнага пераходу мяжы Беларусі ў развяз учынілі мігранты сёлета. Больш за 7,5 тысяч змаглі трапіць з Беларусі ў Літву, Польшчу і Латвію. Паводле ацэнак еўрапейскіх службоўцаў, цяпер у Беларусі застаюцца каля 15 тысяч мігрантаў. З іх больш за 2 тысячы непасрэдна каля мяжы. Гэтым людзям прадаюць хлусню, фантазію, ілюзію хуткага пералёту праз Стамбул ці Дубай, праз Менск, у Нямецчыну ці цэнтральную Еўропу. Але гэта не так проста. Яны купляюць квіток не ў Еўропу, а ў заледзянелыя лясы. Як паведамілі польскія памежнікі, напярэдадні вечарам дзве групы агрэсіўна настроеных мігрантаў спрабавалі сілай прарвацца праз мяжу ў ваколіцах беларускіх вёсак Амелянец і Такары. У адной групе было больш за 100 асобаў, якіх суправаджалі беларускія сілавікі. Усяго за апошнія сотні такіх спробаў было 267. Тым часам у польскіх багонніках пахавалі ўжо 4-ю ахвяру міграцыйнага крызісу. Ёй стала ненароджанае дзіця мігранткі. Сама маці цяпер у шпіталі ў цяжкім стане. Вывезці мігрантаў з мяжы ў больш бяспечнае месца ў Беларусі, каб перадухіліць далейшую страту жыццяў, заклікалі ОАН. Гэтым людзям неабходна пільна трапіць у бяспечнае і прыдатнае месца, дзе іхныя асноўныя гуманітарныя і медычныя патрэбы могуць быць задаволеныя. Што да далейшага лёсу мігрантаў, то сярод магчымых варыянтаў Шабія Манту назвала забеспячэнне прытулку ў Беларусі тым, хто імкнецца яго атрымаць. Разам з тым, кажа яна, некаторыя просьбіты прытулку і бежанцы могуць мець і важкія прычыны перамяшчацца далей. Напрыклад, дзеля аб'яднання з сям'ёй у іншых месцах Еўропы. Унутраныя войскі Беларусі могуць атрымаць большае паўнамоцтва. Савет міністраў прапануе ўнесці адпаведныя змены ў заканадаўства. Дата разгляду законапраекту Палаты прадстаўнікоў пакуль невядомая. Згодна новаму законапраекту, унутраныя войскі будуць абавязаныя абараняць ад замахаў не толькі сваіх вайскоўцаў ды іхныя сем'і, але і цывільны персанал вайсковых аб'ектаў. Вайскоўцам могуць дадаць абавязак забеспячэння прававога рэжыму ў зоне правядзення контртэрарыстычнай аперацыі. Таксама прапануецца пашырыць сферу выкарыстання зброі супраць жанчын, людзей з інваліднасцю і непаўналетніх. А вайсковую тэхніку прапануюць выкарыстоўваць для спынення масавых беспарадкаў. Планы не спраўдзіліся. На 2021 год улады планавалі прырост цэнаў не больш за 5%, але пазней перагледзелі свой прагноз да 9%. У кастрычніку гадавая інфляцыя разагналася да 10,5%. Сёлета з 1 студзеня чыноўнікі паднялі падатак на дададзеную вартасць для лекаў, медычных вырабаў, тавараў для дзяцей і шмат якіх харчоў. Да таго ж улады плануюць да канца гэтага года падняць кошты і тарыфы на некаторыя іншыя тавары ды паслугі. Сярод іх праезд у гарадскім грамадскім транспарце, мабільная і стацыянарная тэлефонная сувязь, інтэрнэт, паштовыя паслугі. А гадавую інфляцыю ў наступным годзе улады прагназуюць на ўзроўні 6%. Пагрозы ядравай бяспецы і навакольнаму асяроддзю, лічыць Літва. Галаслоўнае абвінавачанне з яўна палітызаваным падтэкстам, адказвае Беларусь. Спрэчка паміж краінамі працягваецца з прычыны Астравецкай АЭС, што за 50 кіламетраў ад Вільні. Напярэдадні Міністэрства замежных справаў Літвы ўручыла прадстаўніку беларускага пасольства ноту пратэсту ў сувязі з планамі Беларусі запусціць другі энергаблок АЭС да канца гэтага году. Літва заклікала не рабіць гэтага і больш за тое заглушыць першы энергаблок. Пакуль, цытата, не будуць выкананыя ўсе сучасныя нормы ядзернай бяспекі. Мінэнерга нашай краіны ў сваю чаргу адзначыла, што БелАЭС адпавядае неабходным патрабаванням ядзернай і радыяцыйнай бяспекі, а ўвод другога блоку умацуе энергетычную бяспеку Беларусі. Чарговы дайджэст навінаў ужо 18-й, не прапусціце.